Лукашенко не вярнуўся ў Беларусь. Путін паехаў да Сталіна. А украінскіх алігархаў і чыноўнікаў трасуць сілавікі. Прывітанне, сябры! З вамі наша Ніва і галоўныя навіны 2 лютага. Адразу папросім, калі ласка, націсніце падабайку альбо пакіньце любы каментар пад гэтым ролікам. Гэтым вы вельмі дапаможаце нам у прасоўванні нашых відэа. А цяпер да навінаў. Лукашенко учора вылеціў у Зімбабве, але ў Беларусь так і не вярнуўся. Але пачакайце радавацца. Аказалася, што ён зноў прыехаў у Эміраты. Там Лукашенко сустрэўся з прэзідэнтам Эміратаў шэйхам Мухаммедам бен Заідам Аль-Нахаянам. Звярніце ўвагу, разам з Лукашэнкам на сустрэчы яго старэйшы сын Віктар. Ва ўкраіне працягваюцца вобшукі ў чыноўнікаў і бізнесменаў. Сілавікі правялі ператрус у доме алігарха Каламойскага. Гэта звязана з расследаваннем махінацый вакол Укрнафты. Таксама вобшук быў у былога міністра ўнутраных спраў Авакова. Гэта ўжо па справе аб падзенні верталёта ў Браварах, дзе загінуў новы міністр Манастырскі. Ператрусы прайшлі і ў іншых чыноўнікаў і дэпутатаў Вярхоўнай Рады. Таксама сёння з'явілася відэа ператруса, які праходзіў яшчэ ў жніўні ў былога намесніка міністра абароны Міранюка. Тады ў канапе Міранюка знайшлі грошы ў рознай валюце. У пераліку каля $1 мільёна. Чыноўніка падазравалі ў датычнасці да крадзяжоў грошай пры закупках бронекамізэлек і іншай ваеннай амуніцыі. Тым часам разведка Украіны паведамляе, Путін даў загад захапіць Данецкую і Луганскую вобласці да сакавіка. Украінцы робяць такія высновы, аналізуючы перамяшчэнне расійскай тэхнікі і жывой сілы. Таксама з 11 лютага так званая ЛНР застанецца без мабільнага інтэрнэту. Мясцовы мабільны аператар аб'явіў, што паслугу прыбяруць з тарыфных планаў да асаблівага распараджэння. З чым гэта звязана, не агучваецца. Таксама Расія працягвае абстрэлы ўкраінскіх гарадоў. У Краматорску ракета зноў трапіла ў жылы дом. 3 чалавекі загінулі, 18 параненыя. Расійскае міністэрства абароны заявіла, што ударам па Краматорску знішчыла устаноўку «Хаймарс». А вагнераўцы пахваліліся, што ўзялі украінскае сяло пад назвай Сака Іванцэці. Сумны гумар у тым, што яшчэ ў 2001 годзе, 20 гадоў таму, у гэтым сяле жылі ўсяго 3 чалавекі. Цяпер там толькі зруйнаваныя дамы і прыгожанскія зэкі. Уладзімір Пуцін сёння наведвае Валгаград. Там святкуюць 80-годдзе Сталінградскай бітвы. З гэтай нагоды на адзін дзень памянялі шыльды на ўездзе ў горад, а таксама паставілі помнік Сталіну. Яго бюст разам з бюстамі савецкіх маршалаў Жукава і Васілеўскага паставілі ў 100 метрах ад іншага помніка. Ахвярам палітычных рэпрэсій. Ката ушанавалі проста побач з яго ахвярамі. У Валгаградзе Пуцін усклаў кветкі на Мамаевым кургане. Таксама цікавы факт. За тыдзень да прыезду Пуціна знік губернатар Валгаградскай вобласці. Але хутчэй за ўсё ён быў на каранціне перад сустрэчай з Пуціним. Расійскі прэзідэнт вядомы сваім паранаідальным стаўленнем да здароўя. А расійскі міністр замежных спраў Сергей Лаўроў даў інтэрв'ю прапагандысту Кісялёву. У размове ён выказаўся і пра каліноўцаў. Лаўроў назваў гэта баявой абкаткай беларускай апазіцыі, якую выкормліваюць і ўзброіваюць. Таксама ён заявіў, што Захад робіць з Малдовы новую антырасію. Гэта літаральна тое ж самае, што Крэмль раней казаў пра Ўкраіну. Плюс у Малдове даўно існуе аналаг так званага ДНР – Прыднястроўе. Таму заявы Лаўрова не могуць не насцярожваць. Магчыма, Пуціну і яго паплечнікам мала украінскай крыві. І яны хочуць вызваліць яшчэ кагосьці суседзяў. Беларуская блогерка Кацярына Чарэшка прагулялася па зімовым Мінску ў бікіні. Тэмпература была -2. Выглядае, што гэта прома рэкламнай гульні станцыі тэхабслугоўвання. Але цікава тут іншае. Па-першае, блогерка мае і сур'ёзную працу. Яна ўрач-неўролаг. А ў лістападзе яе разам з мужам затрымлівалі сілавікі. Кацярыну адпусцілі, а яе мужа адправілі ў СІЗА, дзе ён знаходзіцца і па сёння. Яму пагражае да 4 гадоў за ўдзел у мірных пратэстах. Вось такія беларускія кантрасты. Жартуеш па-беларуску – сядзеш. Губазік затрымаў хлопца, які вёў тэлеграм-канал з беларускімі жартамі і мемамі. Андрэю Філіпчыку 32 гады. Ён беларускамоўны айцішнік. Хлопца прымусілі зняцца ў так званым пакаяльным відэа.
прызнацца ва ўдзеле ў пратэстах і агучыць свой заробак. Жарты ў беларускамоўным канале сілавікі назвалі прасоўваннем лацінкі і нянавісці да рускамоўнай і сацыяльна-культурнай прасторы. У канцы студзеня ва ўкраіне судзілі беларуса, які ваяваў за расійскіх акупантаў. 22гадовага Максіма Зязюльчыка з Рудзенска-Мінскай вобласці. Цяпер апублікавалі прысуд хлопцу. Яго прачыталі журналісты партала «Зеркала» і заўважылі некалькі цікавых фактаў. Аказалася, што калі пачалася вайна, Зязюльчык служыў на кантракце ў беларускіх узброеных сілах. Быў камандзірам-разведчыкам асобнай брыгады спецыяльнага прызначэння, якая дыслакуецца ў Марынай горцы. Пра тое, што расійскія прыватныя ваенныя кампаніі вярбуюць усіх жадаючых, Зязюльчык даведаўся ад камандзіра сваёй часці. Ён вырашыў далучыцца не да вагнераўцаў, а да ПВК «Рэдут». Паехаў у расійскі Тамбоў, падпісаў кантракт і стаў кулямётчыкам. Плаціць абяцалі $3600 штомесяц. Затрым 3 дні навучання на палігоне і Зязюльчыка адправілі ва ўкраіну. Там ён ваяваў 2,5 месяцы, атрымаў некалькі раненняў, а затым трапіў у палон. На судзе Зязюльчык казаў, што раскайваецца і шкадуе пра свае ўчынкі. У выніку атрымаў 10 гадоў калоніі. Цікава, што калі ён вернецца ў Беларусь, яму таксама пагражае калонія. Да 7 гадоў за наёмніцтва. А ў Лідзе знайшлі хлопца, які падарыў $3000 прадавачцы. Дзяўчына працавала ў краме па размеркаванні пасля каледжа. Адзін з пакупнікоў пачаў праяўляць да яе сімпатыю. І аднойчы спытаў, чаго ёй не хапае для шчасця. Дзяўчына аджартавалася, што ёй патрэбныя грошы, каб закрыць даўгі перад каледжам за адпрацоўку. І праз пару дзён той жа пакупнік прынёс ёй $3000 у пакеце. Дзяўчына здзівілася і пайшла ў міліцыю. Хацела адшукаць свайго прыхільніка, каб вярнуць грошы. І вось, міліцыянты знайшлі хлопца. Але той адмовіўся абмяркоўваць свой учынак і запатрабаваў, каб грошы аддалі дзяўчыне. Паведаміў толькі, што проста хацеў зрабіць чалавека шчаслівым. Асуджаны адвакат Віталь Брагінец, які абараняў нобелеўскага лаўрэата Бяляцкага. Брагінца судзілі ў закрытым рэжыме. Прызналі вінаватым па 4 артыкулах. Сярод іх распальвання варожасці, заклікі да санкцый, удзел ва экстрэмісцкім фарміраванні. Брагінец атрымаў 8 гадоў калоніі. У Гомелі 10гадовага хлопчыка ледзь не забілі бутэлькай. Малы вяртаўся дадому, калі яму проста ў галаву прыляцела бутэлька. Выглядае, што яе нехта выкінуў з вакна шматпавярховіка. У хлопчыка удар галаўнога мозгу і субдуральная гематома. Міліцыя завяла крымінальную справу за хуліганства, але вінаватага пакуль не знайшлі. Стары жарт, што больш за двое не збірацца, даўно не жарт. Алена Мірашнічэнка, абаронца жывёл з Оршы, сабрала суседзяў, каб патлумачыць, як правільна абыходзіцца з бадзяжнымі жывёламі. За гэта Мірашнічэнку выклікалі ў міліцыю, арыштавалі і пасадзілі на 15 сутак. Абвінавацілі жанчыну ў правядзенні несанкцыянаванага масавага мерапрыемства. Кацярына Ваданосава паказала новы кліп. Гэта «Вальс», прысвечаны паўстанню Каліноўскага. Сёлета якраз 160 гадоў паўстанню і дзень народзінаў самого Каліноўскага. У кліпе беларуска развітваецца з каханым, які сыходзіць, каб далучыцца да паўстанцаў. Вось такія навіны. Падпісвайцеся, стаўце лайкі альбо дызлайкі і выказвайце свае заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. Сустрэнемся заўтра.